Книга родоводу Иисуса Христа, сына Давида, сына Абрагама. Абрагам быў бацькам Ізаака, а Ізаак быў бацькам Якуба, а Якуб быў бацькам Юды і братоў яго. А Юда быў бацькам Фареса і Зары з Тамар, а Фарес быў бацькам Эсрома, а Эсром быў бацькам Арама. А Арам быў бацькам Амінадаба, а Амінадаб быў бацькам Наасона, а Наасон быў бацькам Салмона. А Салмон быў бацькам Боаза з Рагабы, а Боаз быў бацькам Абеда з Руты, а Абед быў бацькам Ясея. А Ясей быў бацькам Давіда цара, а Давід цар быў бацькам Саламона з тае, што была Урыявай. А Саламон быў бацькам Рехбаама, а Рехбаам быў бацькам Абіяма, а Абіям быў бацькам Асы. А Аса быў бацькам Язафата, а Язафат быў бацькам Ярама, а Ярам быў бацькам Озіі. А Озія быў бацькам Йоатама, а Йоатам быў бацькам Ахаза, а Ахаз быў бацькам Эзехіі. А Эзехія быў бацькам Манасы, а Манаса быў бацькам Амона, а Амон быў бацькам Йозіі. А Йозія быў бацькам Ехоніі і братоў яго ў час перасялення ў Бабілон. А па перасяленні ў Бабілон Ехонія быў бацькам Салатыэля, а Салатыэль быў бацькам Зарабабеля. А Зарабабель быў бацькам Абіюда, а Абіюд быў бацькам Эліяхіма, а Эліяхім быў бацькам Азора. А Азор быў бацькам Садока, а Садок быў бацькам Ахіма, а Ахім быў бацькам Эліюда. А Эліюд быў бацькам Эліязара, а Эліязар быў бацькам Матана, а Матан быў бацькам Якуба. А Якуб быў бацькам Язэпа, мужа Марыі, з якой нарадзіўся Ісус, што завецца Христос. Такім чынам, ад Абрагама да Давіда ўсіх пакаленняў было 14, і ад Давіда да перасялення ў Бабілон 14 пакаленняў, і ад перасялення ў Бабілон да Хрыста 14 пакаленняў. Нараджэнне ж Ісуса Хрыста было такім. Калі маці яго Марыя была заручана з Язэпам, перш чым яны злучыліся, выявілася, што яна мае ва ўлонні ад Духа Святога. Язэп жа, яе муж, паколькі быў справядлівы і не хацеў яе зняславіць, надумаўся тайком адпусціць яе. А калі ён пра гэта думаў, вось анёл Господаў паказаўся яму ўва сне, кажучы: «Язэп, сын Давідаў, не бойся прыняць Марыю, сужонку тваю, бо што ў ёй пачалося з Духа Святога. Яна ж народзіць сына і дасі яму імя Ісус, бо ён збавіць народ свой ад грахоў іх». А ўсё гэта сталася, каб збылося тое, што сказана было Господам праз прарока, які казаў: «Вось жа дзева панясе ва ўлонні і народзіць сына, і назавуць імя яго Імануэль, што значыць Бог з намі». Затым Язэп, узняўшыся ад сну, зрабіў так, як яму загадаў анёл Господаў, і прыняў сваю сужонку. І не спазнаваў яе, аж пакуль яна нарадзіла сына свайго першароднага, і назваў імя яго Ісус.